Ну што, Кірыл, сёння будзем казаць дрэнна пра кіруючую коаліцыю. Табе Дональд Туск. Пахвалілі піс. Цяпер будзем крытыкаваць кіруючую коаліцыю. Калі без жарту, то, наколькі я разумею, коаліцыя ўжо год кіруе краінай. Так, зразумела, што прэзідэнт усё яшчэ Анджэй Дуда, але гэта не знімае адказнасці. Але, так, ёсць І сёння але. будзем разбіраць, што коаліцыя паспела зрабіць, якая перамагла 15 кастрычніка на выбарах, што яна паспела зрабіць добрага, што яна не паспела зрабіць, гэтага, наколькі я разумею, больш, што яна зрабіла дрэннага, магчыма, не ведаю. Гэта выпуск зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл, і мы сёння разбіраем працу коаліцыі. Кароткі флешбэк. У год таму, 2013, павярніце мне мой 2013. 2023 год, 15 кастрычніка, коаліцыя апазіцыі перамагае на выбарах, усе увогуле у эйфарыі, так падавалася. Всё класна, піс больш не ва ўладзе. Што было далей? Калі выйдзе гэтая серыя нашага падкасту, гэта будзе 11 снежня, а 13 снежня будзе год ад моманту, калі піс перадаў уладу новай коаліцыі, якая кіруе ў Польшчы па сённяшні дзень. То бок роўненька год. І гэта, на нашу з Максам думку, проста ідэальны момант, каб правесці суд над коаліцыяй. Наколькі я разумею, галоўная крытыка кіруючай коаліцыі ідзе праз праграму 100 крокаў за 100 дзён. Гэта была такая даволі кароткая і канкрэтная штука, тыпу, што мы зробім за першыя 100 дзён кіравання краінай. Увогуле, скажем так, у Дональда Туска заўсёды была адна такая рыса, што ён любіў кінуць нейкія фразачкі, да якіх лёгка было прычапіцца ягоным апанентам. Прыклад той, як ён аднойчы сказаў, што яму дастаткова будзе аднаго рашэння, каб паліва на стацыях каштавала 5 злотых 19 грошай. І гэтую ягоную фразу, якую ён сказаў некалі, вельмі часта выкарыстоўваюць актывісты правага боку палітычнай сцэны ў спрэчках з левакамі, так званымі, у інтэрнэце. Вось. Тое самае прыкладна можна сказаць і пра гэтую праграму. З самага пачатку, што падчас тых выбараў, была вельмі дзіўная вось менавіта другая палова назвы гэтай праграмы. На 100 дзён. Не ведаю, хто гэта прыдумаў, так, але прыгожа. Гучыць прыгожа, але дастаткова было зрабіць проста 100 канкрэтаў. Вось, сур'ёзна. Вось гэтая прыбудовка пра 100 дзён была сапраўды, проста непатрэбнай, бо вельмі лёгка разлічыць яе, так? То бок вельмі лёгка падлічыць, што вы ўжо зрабілі, і проста даць вам рахуначак, калі ласка, падпішыце. І гэтая праграма зробленая ў невялікім адсотку, толькі, скажем так. Прыкладна, так наўскідку, калі вось там не падлічваць вельмі канкрэтна, то каля 1/3. Каля 1/3 ці зрэалізавана, ці прынамсі ў працэсе рэалізацыі знаходзіцца, ці прынамсі рэалізавана часткова. Ну і наколькі я разумею, што асноўныя пункты быццам бы не зробленыя. Перадусім, напрыклад, можна вось узгадаць пра такія даволі папулістычныя праграмы. Насамрэч, гэта вось крэдыт з 0%, так, які проста вельмі моцна крытыкаваўся насамрэч усімі. Чым яго сутнасць? Сутнасць у тым, што дзяржава даплочвала б да хіпатэчных крэдытаў грамадзян праз там некалькі гадоў, дазваляючы гэтым панізіць вось тую суму, якую чалавек плаціць штомесяц за сваю кватэру, якую ён набыў крэдыт. То бок літаральна для мяне гэта было б, што я мог набыць жытло ў крэдыт, але быццам бы без адсоткаў. Без адсоткаў там, калі добра памятаю, там ідэя была такая, каб 10 гадоў трывала, так? Права і справядлівасць увяла падобную праграму. Крэдыт 2%. Да чаго гэта прывяло? Гэта прывяло да таго, што проста моментальна усе кватэры падаражэлі на 25%. Ось, кватэра, якая каштавала ў Варшаве 600 тысяч, пачала каштаваць 800-900 тысяч. І ўсе эксперты, эканамісты, усе казалі, што калі будзе ўведзеная праграма, вось гэта крэдыт 0%, то будзе такі самы рост. Ось, у выніку гэта прыводзіць да чаго? Прыводзіць да таго, што праграмы карыстаецца невялікі адсотак людзей, і найлепш скарыстаюцца тыя, якія паспелі на самым пачатку скарыстацца праграмай перад узростам цэн. Для рэшткі грамадства
нерухомасці даражэюць настолькі, што проста становяцца недаступнымі. Ну, але гэтую праграму не ўвялі. Гэту праграму не ўвялі, перадусім праз тое, што не было згоды ў кааліцыі. Бо мы памятаем, што кіруе Польшчай не грамадзянская платформа, а кіруе кааліцыя некалькіх партый. Вось і грамадзянская платформа не мае большасці ў Сейме, каб самастойна ўводзіць нейкія законы. А вось гэтыя 100 канкрэтаў яны былі менавіта ад грамадзянскай платформы, не ад усёй кааліцыі. Так, гэта прыдумала грамадзянская платформа. Найбольш крытыкі было з боку трэцяй дрогі, так, трэці шлях. Ось, бо яны як сіла, якая пазіцыянуе сябе як такіх больш цэнтрыстаў, так, крытыкавалі гэтую праграму як моцна левацкую, перадусім, і праз тое, што гэта, скажем так, можна назваць датацыямі для банкаў і дэвелапераў, якія будуюць новае жыллё. Іншы пункт пра 60 000 злотых, з якіх не трэба плаціць падаткі. Так, гэта, дарэчы, таксама адзін з тых пунктаў, на які я з самага пачатку глядзеў як на такі чысты даволі папулізм. Бо 60 000 гэта азначала б, што трэба ўдвая падняць гэтую квоту. А яна, дарэчы, даволі недавно вырасла до 30 000. Што за квота ўвогуле? Квота вольнага ад падатку гэта вось той парог, да якога мы, калі працуем і плацім падаткі, да гэтай сумы мы не плацім падаткаў падаходных. Так? То бок, у дадзены момант гэта 30 000 злотых у год. Так? Гэта 2500 на месяц. Грамадзянская кааліцыя выехала вось з такой прапановай, каб зрабіць 60 000. Гэта азначала б, што ў бюджэт дзяржавы пайшло б значна менш грошай. У дадзены момант вядуцца размовы, што нібыта там гэтую суму звольненую ад падаткаў будуць неяк так стапнёва паступова павышаць у наступныя годы. Але па шчырасці я не зусім веру ў рэалізацыю гэтай ідэі і ўвогуле лічу яе проста насамрэч чыстым папулізмам. Мы казалі пра тое, што Рафал Трzaskowski вось такі можа быць нерашучым кандыдатам, але ты казаў, што і Дональд Туск можа быць такім. Так, некалі я ўзгадываў пра такі выраз Ярослава Качынскага, якім некалі акрэсліў Дональда Туска. Імпосібілізм. От слова impossible, так? То бок немагчыма, што Дональд Туск проста нерашучы у правядзенні нейкіх такіх патрэбных, але сур'ёзных рэформаў і проста баіцца рабіць нейкія такія рашучыя крокі. Трэба таксама ўзгадаць пра тое, што у Дональда Туска ёсць даволі вялікая траўма пасля папярэдняга ягонага ўраду, які быў 10 гадоў таму. Бо тады яны вырашыліся на рашучы крок, яны паднялі пенсійны ўзрост. Пры гэтым паднялі яго не рэзка і аднаразова, а гэта было расцягнутае на дзесяцігоддзе. То бок, напрыклад, пенсійны ўзрост да жанчын павінен быў вырасці з 60 да 67 гадоў цягам 25 гадоў. Так, то бок гэта такі быў доўгі працэс. Але пенсійная рэформа гэта у кожнай, здаецца, краіне гэта вельмі балючая тэма, вельмі сацыяльна небяспечная тэма і палітычнае самазабойства. Ось. І гэта была адна з прычын, чаму платформа тады страціла ўладу. Адна з некалькіх прычын, скажем так. ПіС, калі прыйшоў да ўлады, моментальна вярнуў усё назад. Так, яны панізілі пенсійны ўзрост. Таму у Дональда Туска, напэўна, дакладна ў галаве сядзіць той досвед з пенсійным узростам, які пракладаецца на ягоныя дзеянні ў дадзены момант. Калі можна параўнаць з ПіСам, вось ты ўзгадаў Ярослава Качынскага, як робіць ПіС? У польскага грамадства цягам апошніх 8 гадоў склаўся ўжо такі досвед, такое выражанне, што ўлада ўсё можа. У тым сэнсе, што ПіС выконваў тое, што абяцаў. Канечне, не ўсё. Але вялікую частку. Так, прынамсі, 500+, прыйшлі да ўлады, моментальна ўвялі 500+, панізілі пенсійны ўзрост, увялі там яшчэ нейкія рэчы. Сказаў, сделал. Але тут, канечне, варта памятаць пра некалькі розных фактараў. Па-першы, у праве справядлівасці усе гэтыя 8 гадоў быў свой прэзідэнт. Ад самага пачатку да самага канца. Грамадзянская кааліцыя на дадзены момант свайго прэзідэнта не мае, і гэта, канешне, кідае вялікі цень на ўвогуле тое, што ён робіць, бо не так шмат яны могуць зрабіць насамрэч, бо Дуда не падпіша. Слухай, але наколькі разумееш, што праблема не толькі ў Дудзе. Сама кааліцыя ўнутры. Канешне, варта памятаць, што права і справядлівасць, нагледзячы на тое, што там не толькі права і справядлівасць, а там яшчэ былі меншыя кааліцыянты, але разам яны былі з'ядночана правіцца. Так? Але гэта была палітычная група, якая была
вельмі сцісла звязаныя паміж сабой, так, і у них была адна ідэалогія, амаль што аднолькавыя погляды на вялікую большасць спраў. Сённяшняя кааліцыя складаецца з вельмі розных партый. І вось, як кажуць па-польску, od sasa do lasa, так, то бок вельмі пёстрая, рознашорстная кааліцыя ад левых да амаль што правых, калі гаворка пра ПСЛ. Палякі, увогуле польскае грамадства крыху адвыклі ад такіх шырокіх кааліцый. Гледзячы на досвед апошніх 8 гадоў, людзі глядзяць і думаюць, ну яны не могуць дамовіцца паміж сабой. Так, і, канешне, гэта таксама мае там нейкі ўплыў на ацэнку сітуацыі. Больше буде дадатковы выходны ў вігілій. Там таксама, я, наколькі разумею, доўга пра яго размаўлялі, але прагаласавалі даволі так адназначна. Дарэчы, не так доўга, бо ідэя з'явілася не так даўно таму, некалькі дняў таму. Ну, там знаеце, што Сейм працаваў да позняй гадзіны, каб гэта ўсё падпісаць. Гэта так. Увогуле, цікава, ідэя выйшла ад левых. Вігілія Божага нараджэння выйшла ад левых, ад бязбожнікаў, ад левакоў. Яны гэта запрапанавалі. Але насамрэч, па шчырасці, я згодны з гэтым законапраектам, бо я сам прадпрымальнік, і я ведаю, што 24 снежня, напрыклад, я не працую ўжо некалькі гадоў, бо ведаю, што няма сэнсу. Ну, шмат людзей не працуе. Так, бо людзі ўжо занятыя зусім іншымі рэчамі, гатуюць там стравы, едуць да сваіх там сваякоў, садяцца за стол і так далей, так? Таму гэтае рашэнне, напэўна, і дакладна будзе з радасцю сустрэта польскім грамадствам. Давай звернемся да нашай любімай сацыялогіі. Што кажуць апросы? Як увогуле польскае грамадства ацэньвае тое, што робіць кааліцыя? Калі я глядзеў цягам апошніх некалькі месяцаў там размовы розных журналістаў там ці палітычных каментатараў, то некалькі разоў чуў ад людзей менавіта з іх асяроддзя, якія маюць кантакт з палітыкамі, так, што ў такіх унутраных даследаваннях, якія партыі робяць для ўласнага ўжытку, так, выходзіць тое, што ёсць некалькі пунктаў, якія людзей раздражняюць. Перадусім гэта тое, што грызецеся паміж сабой, абвінавачванне ў бок кааліцыянтаў, так, не выконваеце абяцанні, вельмі паволі разбіраецеся ў тых справах, якія там зрабіў ПіС, то бок аферы карупцыйныя і гэтак далей. Так, то бок грамадства, скажем так, пакуль што, калі мы паглядзім на апытанні, якія паказваюць падтрымку канкрэтных партый, то гэтая падтрымка трымаецца, напрыклад, на адным узроўні. Так, кааліцыя звычайна на першым месцы, там 2 пункты ніжэй, прыкладна права і справядлівасць. Што мяне вельмі зачапіла, калі я глядзеў вынікі праймерыс Часкоўскага ці Сікорскага, каго там выбралі Часкоўскага, мы ўжо ведаем, там шмат вельмі, і сам Дональд Туск, і Рафал, і Сікорскі, усе казалі пра ПіС. І быццам бы ёсць такое адчуванне, што кааліцыя ўсё роўна шмат фокусуецца на тым, што мы не ПіС, таму любіце нас. Таксама як права і справядлівасць пужала людзей 8 гадоў Дональдам Тускам, які там für Deutschland, і ўсё было віной Туска. Таксама кааліцыя, перадусім грамадзянская платформа, таксама выкарыстоўвае гэтую тэму як такое палітычнае паліва. Так? То бок, што мы такі антыпіс, не дапусціць вяртання ПіС да ўлады. І увогуле тэма, па-польску гэта кажуць, разлічэння rządów Prawa i Sprawiedliwości. Такі суд, скажем так, над тымі аферамі, карупцыйнымі скандаламі, візавай аферы, напрыклад, гэта далей, якія былі падчас кіравання Права і Справядлівасці. Пры гэтым, наколькі можна пабачыць нават па навінах проста, быццам бы апошнія тыдні, і гэта зразумела звязана з выбарамі, кааліцыя стала больш актыўнай у сваіх нейкіх дзеяннях. Сікорскі дамовіўся з украінцамі наконт валынскай трагедыі. У апошнія пару дзён, даслоўна, вялікая актыўнасць і з боку, дарэчы, кааліцыі, і з боку Права і Справядлівасці. Бо даследаваннем увогуле валынскай трагедыі займаецца ІПН, Інстытут памяці народоў. А мы памятаем, шэфам чаго з'яўляецца Караль Навроцкі.
Туск, Сікорскі публікавалі твіты, выступалі таксама публічна вось на тэму гэтай трагедыі. Канечне, вельмі важна тое, што гэтая справа рушыла з мёртвай кропкі, бо ахвяры гэтай трагедыі, канечне, заслугоўваюць на шацунак і годнае пахаванне перадусім. І я проста вельмі спадзяюся, што палітыкі з аднаго і другога боку, і кааліцыі, і пісу, ось у нейкі момант просто спыняцца і не будуць выкарыстоўваць гэтую тэму, бо гэта просто мерзотна, калі шчыра. Дай мы яшчэ падрабязней паразмаўляем пра розныя пункты таго, што зрабіла ці не зрабіла кааліцыя. Вы пакуль можете паставіць відэа на паўзу, паставіць нам лайк, падпісацца на пушы і ўвогуле распавесці каму-небудзь 3-4 сябрам ці сяброўкам пра наш падкаст. Мы будзем вельмі задаволены. Калі вы нас глядзіце без падпіскі на наш канал, то, канечне, Бог вам суддзя. Але памятайце, што кожная падпіска дапамагае пусціць беларускі моўны контент на Ютубе. Давай да канкрэтных пунктаў далей. Гандлёвыя нядзелі. Ёсць вось два лагеры. Адны лічаць, што трэба вярнуць гандлёвыя нядзелі, бо гэта, па-першае, проста свабода. І таксама ёсць іншы бок, якія кажуць, што нядзеля гэта час для сям'і, гэта дзень, калі трэба пасвяціць яго сваім дзецям, бацькам, родным, блізкім, заняцца спортам, пайсці ў касцёл. Так, у выніку, так? Тым больш, што касцёл, канечне, асабліва лабаваў негандлёвая нядзеля. Ёсць такое меркаванне, і я ніколі не пачуў на яго сур'ёзна нейкай складнай адпаведзі, адказу, так? Чаму мы даем вольны дзень толькі працаўнікам гандлю? Бо калі мы выйдзем у горад у кожную нядзелю, то мы пабачым рэстараны, кавярні, транспорт, службы, шмат чаго працуе. Кінатэатры таксама, запраўкі. Так? То бок, чаму мы робім прывілегаванай толькі адну групу грамадства і так вельмі вузка вызначаную групу грамадства. Так? Дарэчы, калі вы знойдзеце адказ на гэтае пытанне, то калі ласка, напішыце яго ў каментарах. Платформа гэта абяцала, кааліцыя гэта абяцала, грамадзянская кааліцыя гэта абяцала. Так. Але калі яны спалучыліся ўжо ў вялікую кааліцыю, дзе былі яшчэ левыя і трэця дрога, то пачаўся проста раздрай. І ўвогуле, як у шматлікіх пытаннях, тут іхнія паводзіны можна ахарактарызаваць як лебедзь, рак і шчупак. Так, кожны ў свой бок цягне. Левыя кажуць, што ўвогуле ідзіце ўсе кудысьці там далёка, ніякіх вольных нядзель. Гэта права трудящихся. Пролетаріяту, трудящихся, так, працоўных мас, каб адпачываць у нядзелю. З іншага боку, ёсць трэці шлях, які мы ўжо некалі там размаўлялі, калі распавядалі пра галоўныя партыі Польшчы, што трэці шлях пазіцыянуе сябе як партыя, якая моцна пропрадпрымальніцкая. Так. Яны, канечне, выступаюць за тое, каб увогуле ўсе былі гандлёвыя нядзелі. Так. Платформа намагаецца знайсці недзе там сваё месца пасяродку. У той же час у апытаннях увесь час адбываецца так званая міянка. Так? То бок у адным апытанні крыху больш прыхільнікаў таго, каб вярнуцца гандлёвыя нядзелі, у іншым апытанні, каб пакінуць усё так, як ёсць. У выніку сітуацыя не рушыла з мёртвай кропкі. Канечне, тут яшчэ ёсць пытанне, ці падпісаў бы Дуда такі закон. Але даслоўна дзень ці два таму з'явілася прапанова, каб зрабіць адну нядзелю хаця б. Одну нядзелю на месяц. На месяц, так. Такі кампрамісны варыянт. Наступнае пытанне бяспекі. Што там такога добрага зрабіла кааліцыя з пытаннем арміі? Увогуле, яны працягнулі тую палітыку, якую пачала Права і справядлівасць пасля таго, як пачалася вайна ва ўкраіне. Прыцягнутыя кантракты для арміі. Таксама у наступным годзе ў бюджэце там 4,7% ВУП будзе выдаткавана на абарону. Таксама яшчэ одно важнае пытанне, гэта ўжо ініцыятыва Туска, яны пачалі будову так званай тарчы ўсход, усходні шчыт. Я бачу, вялікі праект. Гэта вялікі праект, які закладае, што ўздоўж усходняй мяжы будуць збудаваныя фартыфікацыі, адпаведныя там таксама вайсковыя базы. Гэта такі вялікі комплекс, які проста мае за заданне узмацніць усходнюю мяжу Польшчы і ўвогуле усходнюю мяжу НАТО і Еўросаюза адначасова, так, бо
Ну, там проект на шмат год, наколькі я бачу. Это шматгадовы праект, гэта таксама дарагі праект і прынамсі вось сярод вайсковых экспертаў, якіх там я чытаў і глядзеў, якія, скажем так, не прытрымліваюцца нейкага палітычнага боку, так а стараюцца вось проста ацаніць тое, што ёсць, то яны хваляць гэтую праграму, і што гэта сапраўды добры крок. Окей, што з законнасцю? Насамрэч піс зрабіў столькі розных зменаў у гэтай галіне, што вярнуць усё назад не так проста. Плюс ёсць фактор прэзідэнта, плюс ёсць фактор таго, што піс кантралюе канстытуцыйны трыбунал. Вось Верхоўны суд, дарэчы, таксама. Увогуле, скажем так, у дадзены момант склалася сітуацыя, што ў Польшчы адначасова існуюць дзве судовыя сістэмы. Одна пісоўская, другая антыпісоўская. Адзін палітычны бок кажа, што мы не прызнаем вось гэтых суддзяў, а другі бок кажа, што мы не прызнаем вось гэтых суддзяў. Так? То бок, так далей быць не можа. Вось гэта проста разбурае падмурак дзяржавы. Так? Пачынаецца такая эрозія ўвогуле. Чаго б я чакаў, але што не здарыцца дакладна. Два галоўных антаганіста польскай палітыкі, то бок Дональд Туск і Ярослаў Качынскі павінны сустрэцца ў 4 вока, закрыцца недзе там у пакоі, паразмаўляць з сабой, колькі трэба, там 10 гадзін, 20, 30, але вось проста вызначыць, што, слухай, давай вось мы тут направім, вырамантуем дзяржаву, так? Мы саступаем тут, вы саступаеце тут, вось дамовімся, і дзяржава будзе функцыянаваць так, як належыць. Але, на жаль, пакуль гэтыя два палітыкі актыўныя на польскай палітычнай сцэне, то нічога не зменіцца. Што можна сказаць? Верым. Магчыма, вось Славамір Мінцэн менавіта пра гэта і кажа, што трэба разбураць гэту вайну ПО-ПіС. Так, ведаеш, нават не тое, што разбураць. Вось калі мы размаўлялі пра Славаміра Мінцэна і канфедэрацыю, вось гэта, дарэчы, вельмі была цікавая і файная прапанова. Яны прапанавалі канстытуцыйны рэсет. Вось адразу пасля выбараў, калі была сфармавана кааліцыя. Ведаеш, у дадзены момант увогуле існуе вялікая небяспека ў тым, што вось нават будзе новы прэзідэнт, напрыклад, гэта будзе прэзідэнт з кааліцыі, яны увядуць новыя законы, каб вось вярнуць і скасаваць вось гэтыя змены, якія ўвадзіў ПіС. Праз пару гадоў вернецца да ўлады ПіС, і будзе зноў скасоўваць. Так, і ў выніку дзяржава не будзе стабільна функцыянаваць, увесь час будзе такое хістанне, так? Такія арэлі, скажем так. Лева, права, ніякай стабільнасці. Калі прыходзіла да ўлады платформа, Дональд Туск вельмі моцная палітычная фігура не толькі ў межах Польшчы, але і на ўзроўні ЕС. Што тут зроблена добрага? Адным вось з галоўных лейтмотываў кампаніі парламенцкай грамадзянскай кааліцыі было тое, каб паправіць стасункі з Еўрасаюзам. Праве і справядлівасць увесь час сварылася з Еўрасаюзам, праз што пазіцыя Польшчы ў ЕС была моцна, скажем так, ніжэйшая, чым гэта павінна быць. Так? Бо на іх глядзелі на як на нейкіх інтрузаў, ось крыху, так, якія ўвесь час сварацца і ствараюць праблемы. Былі нават размовы, што Польшча можа выйсці з ЕС. Скажу так, я вельмі так скептычна і з усмешкай гляджу на такія размовы, бо па шчырасці ніводная такая сапраўды шануючая сябе палітычная сіла не будзе прызываць на поўным сур'ёзе, каб вось Польшча выйшла з Еўрасаюза. Крытыкаваць, канешне. Вось гэта крытыкуе і канфедэрацыі, і права і справядлівасць і так далее. Але каб выйсці, не, ідыётаў няма. Яшчэ была гісторыя з тым, што быццам бы прыход кааліцыі разблакаваў шмат грошай для Польшчы ад ЕС. Распавядзі пра гэта. Так, бо гаворка ідзе пра так званы КПО. Гэта краёвы план адбудовы. Гэта вось падчас пандэміі Еўрасаюз стварыў такі вялікі фонд, які дзяліўся паміж краінамі, там адпаведна прапарцыянальна, які б даваў, па-першае, непасрэдныя датацыі, якія не трэба вяртаць, і вельмі нізкаапрацэнтаваныя крэдыты, доўгія крэдыты ад Еўрасаюза. Там гаворка ідзе, калі добра памяці, 760 мільярдаў злотых. То бок, гіганцкія грошы. Так? І яны былі ўвесь час заблакаваныя праз тое, што паміж правам і справядлівасцю і ЕС цягнуўся вось гэты спор пра законнасць і парадак у Польшчы. Як толькі прыйшоў Дональд Туск, то Еўракамісія адблакавала. Але, скажем так, гэта было зроблена авансам.
Польша насамрэч не так шмат зрабіла ў тым, каб паправіць гэтую законнасць. Ну бо няма адпаведных рэформ і Дуда яшчэ прэзідэнт. Таму, скажем так, гэта можна запісаць толькі авансам у нейкі там поспех, бо будзем моцна назіраць, што будзе далей з гэтымі грашыма. Мы шмат з табой уже назвалі пунктаў, якія не былі зробленыя, і я так разумею, што яшчэ іх шмат засталося. Так, насамрэч пунктаў, якія не зроблены, там некалькі дзесяткаў наберацца такіх вельмі дробных і большых крыху, скажем так, яшчэ год. Вось я ім даю, насамрэч. Будзе новы прэзідэнт і паглядзім, што будзе з новым прэзідэнтам. Яшчэ адна важная тэма, якая не была зроблена, гэта пытанне аборту. І ўжо нават Дональд Туск на кампусе, мне падаецца, казаў, што пры гэтым урадзе не будзе нічога ў гэтым пытанні. Пры гэтым сейме. Так, Дональд Туск пацвердзіў, што ў гэтым сейме не будзе і няма большасці, каб увесці тое, што яны планавалі. Увогуле, там некалькі месяцаў таму здарыўся такі вялікі факап, так, калі было галасаванне пра дэпаналізацыю дапамогі ў выкананні абортаў. Так, і галасамі ПСЛ вось гэты закон проста выпаў насамрэч. Так. І гэта адна з тых рэчаў, якая вельмі цяжарыць проста вось на іміджу гэтай кааліцыі, выклікае незадаволенасць сярод людзей. Ну, перадусім, канечне, сярод жанчын. Таксама пытанне грамадзянскіх партнёрстваў. Іх абмяркоўваюць. Вось Сікорскі казаў, што ён іх падтрымлівае, Часковскі казаў, што падтрымлівае, але нічога не змянілася, наколькі я разумею. Там быў супраціў з боку ПСЛ, але вельмі моцна рушыла справа складкі здравотнай для прадпрымальнікаў, так? І таму я ўжо указаў некалі ў адным з выпускаў, што маю адчуванне, што ідзе нейкі торг, што ПСЛ пагадзіцца на грамадзянскія партнёрствы, і ў адказ там грамадзянская кааліцыя і левыя пагадзяцца, напрыклад, на вось абніжэнне складкі здравотнай для прадпрымальнікаў. Так? Ось, на дадзены момант грамадзянскіх партнёрстваў няма. Пытанне, ці яны будуць уведзены, ну і таксама пытанне Дуды. Так, пакуль ён яшчэ 8 месяцаў будзе прэзідэнтам, ён дакладна гэты закон не падпіша, як мне здаецца. Ну і аборты таксама, нават калі пройдзе праз Сейм, Дуда не Так, падпіша. я ўжо некалі казаў у адным з выпускаў, што Дуда, як кажуць ягоныя супрацоўнікі, ён яшчэ больш кансерватыўны ў гэтым пытанні, таму ён дакладна нічога такога не падпіша. Яшчэ крыху пра аборты. Я бачу, што з боку грамадзянскай супольнасці ўсе палітыкі вельмі крытыкуюцца праз тое, што не прымаецца закон, і там Касіняк-Камыш, і Дональд Туск, і ўсе і Шымон Галоўня, там, мне падаецца, першы папаў пад гэта. Калі у грамадстве быццам бы ёсць кансэнсус, што большасць хоча дэкрыміналізацыі, каб аборты былі легальнымі. Чаму гэтага ўсё ж такі не адбываецца? Ну, ёсць такі парадокс проста, што, на жаль, у Польшчы амаль увесь час Сейм нашмат больш кансерватыўны, чым грамадства. Плюс эліты, якія, сярод якіх шмат людзей, якія проста засядзеліся і сядзяць некаторыя ў Сейме па 30, па 20 гадоў, так, яны яшчэ сваім менталітэтам яшчэ недзе там у 90-х, так, значна больш кансерватыўныя часы па польскіх мерках. Так. Ну і пытанне касцёла, які, канешне, мае ўплыў на некаторых палітыкаў, на ПСЛ, напрыклад, дакладна. Мы ўжо казалі пра тое, што пасады на дзяржпрадпрыемствах ўсё роўна займаюць палітычныя людзі. Ну, то бок, раней гэта былі людзі ад ПІС, зараз кааліцыі. Нічога не змянілася, але гэта намагаліся змяніць. Так, яны абяцалі нам, што сістэма ўвогуле прызначэння на пасады ў дзяржпрадпрыемствах будзе больш празрыстай і больш адказнай. Ну і фактычна выглядае так, што нібыта у найбуйнейшых гэтых прадпрыемствах, тыпу там Орлен ці там вось падобнае, фактычна пасады займаюцца такім чынам. Але у апошніх, нават у некалькіх выпусках мы ўжо абмяркоўвалі тое, што ўвесь час у СМІ выцякаюць нейкая інфармацыя, што ў тым ці іншым прадпрыемстве, якіх некалькі соцень, так, пасады заняты нейкімі сябрамі ці знаёмымі ці сваякамі палітыкаў. Ось, таму, скажем так, тут ўсё засталося так, як было. Пытанне касцёла. Што там? Адным з тэзісаў было аддзяленне дзяржавы ад касцёла, бо 8 гадоў кіравання правай справядлівасцю характарызаваліся тым, што быў так званы союз трону з алтажам, так, то бок саюз паміж уладай дзяржаўнай і уладамі касцёльнымі, так. Это вельмі моцна адбілася ў мінус, напрыклад, на самім касцёле. Касцёл моцна страціў, так. Былі прапановы, каб, напрыклад, скасаваць дзяржаўнае фінансаванне, разглядаліся магчымасці, напрыклад, увесці адлічэнне ад падаткаў, напрыклад, але гэтае пытанне недзе загразла ў мёртвым пункце і ўвогуле нічога не чуць ужо шмат месяцаў, і мне здаецца, што нічога з гэтым зроблена не будзе. Што ўсё ж такі атрымалася? Давай асноўныя пункты, што
паспела зрабіць кааліцыя за гэты год? Ну, адным з першых галасаванняў, якія правяла кааліцыя яшчэ ў снежні мінулага года, гэта было пытанне інвітра. Бо ПіС скасаваў дзяржаўнае фінансаванне. Так, і шматлікія сем'і, якія змагаюцца з бясплоднасцю, так, і маглі скарыстацца гэтай праграмай, яны проста не маглі гэтага зрабіць, а гэта вельмі дорага каштуе. Дарэчы, некаторыя гарады рабілі такія гарадскія праграмы падтрымкі такіх сем'яў. Так. Дакладна яшчэ ў гэтую капілку я б дадаў тое, што вярнулі фінансаванне тэлефону даверу для дзяцей і моладзі. Я лічу, што гэта вельмі важна, і ўвогуле тое, што было скасаванае такое фінансаванне, я лічу гэта злачынствам. Гэта таксама ПіС скасаваў? Так. Таксама яны змянілі на пасадзе rzecznika praw dziecka, tam зусім іншая асоба ў дадзены момант, так, бо rzecznik praw dziecka, то бок прадстаўнік правоў дзяцей, так, омбудсмен по правах дзяцей, які быў назначаны ПіСам, правам і справядлівасцю. Ну, скажем так, яны погляды былі з 19 стагоддзя крыху. Это быў ультракансерватыўны чалавек. Таму, скажем так, незадаволенасць сярод там працаўнікоў адукацыі і так далей была вельмі вялікая, скажем так, ягонай дзейнасцю. Окей, а што адбываецца з медыа? Бо ты крытыкаваў быццам бы, што ТФП не перастаў быць прапагандай, стаў менш прапагандай, але не перастаў. Але ўсё роўна ці можна гэта ў плюс нейкі ўвесці кааліцыі? Ну, насамрэч, тое, як быў перахоплены кантроль над ТФП, быў метад, скажем так, таксама часам не да законаў, так? Крыху ў стылі права і справядлівасці, насамрэч. І толькі праз шмат месяцаў ўжо ў гэтым годзе высветлілася, што быў спосаб зрабіць гэта значна больш цывілізавана, бо адзін з членаў Рады медыяў народовых, это такі орган, які стварыў ПіС, штучны орган, каб кантраляваць дзяржаўныя СМІ, што ён там меў супярэчлівасць інтарэсаў, і гэта забараняла яму займаць гэтую пасаду, так і можна было яго проста скасаваць. Але гэта проста пытанне, што кааліцыя, на мой погляд, была не прыгатаваная да прыняцця ўлады, насамрэч. Першыя некалькі месяцаў было такое адчуванне, што яны былі самі ў шоку, што яны ва ўладзе. Шчыра, я думаў, што яны ўедуць, ведаеш, адразу там з вялікімі валізкамі папераў, бумаг, ведаеш, з новымі законапраектамі, а яны прыйшлі такія, сядзелі і думалі, а што ж мы будзем цяпер рабіць? Крыху так выглядала. Так, канечне, яны кантралююць дзяржаўныя СМІ, але ёсць пытаннечкі да якасці прадукту. Банальны прыклад з апошніх, даслоўна, некалькіх дзён, калі была грамадзянская канвенцыя ў Кракаве, якая зусім не звязаная з правамі справядлівасцю. Калі пачаўся выступ Караля Наўроцкага, то ТФП перарывала трансляцыю і пачала паказваць праграму Телеэкспрэс. Сур'ёзна. Трэба было заставіць гэта ў Мінску. Шчыра, я сам сядзеў з фейспалмам, бо так не робіцца. Окей, што пра падатковыя канікулы? Для прадпрымальнікаў. Так, мы з тобой прадпрымальнікі, і дарэчы, гэта адна з рэчаў, якія ўсё ж такі давезлі, скажем так, сваім рашэннем, так? Увялі так званая вакацыя, то бок канікулы ад ЗУСу. Кожны прадпрымальнік адзін раз у год можа падаць заяўку ў ЗУС і атрымаць, скажем так, зніжку, яго асвабадзяць ад аднамесячнай выплаты ў ЗУС. Ну там не цалкам падаецца. Там складка здравотна дакладна застаецца, але там каля 1300 злотых. У залежнасці ад стажу твайго прадпрымальніцтва. Гэта, канечне, гаворка пра тых прадпрымальнікаў, якія больш за 2,5 гады ўжо займаюцца дзейнасцю. А калі менш, там 300 з нечым злотых. Але, скажем так, 1300 злотых, канечне так, вельмі прыемна. Вельмі прыемна. Я, здаецца, праўда, у гэтым годзе не паспею, але, ўсё ж такі прыемна за іншых. Другім пытаннем з'яўляецца складка здравотна. Бо права і справядлівасць на пачатку 2022 года зрабіла вялікую рэформу падатковую і насамрэч падняла прадпрымальнікам падаткі у выглядзе ўзноса на ахову здароўя. Гэты ўзнос стаўся фактычна новым падаткам. Гэта вельмі моцна ударыла ў прадпрымальніку ў той момант, тады яшчэ была пандэмія. Нават Яраслаў Качвінскі, калі яны прайгралі, у нейкім з інтэрв'ю ён прызнаў, што гэта была вялікая памылка ўвогуле, тое, што яны так патрактавалі прадпрымальніку ў той момант. Файна было б насамрэч заплаціць гэта некалькі соцень больш,
калі б можна было карыстацца службай аховы здароўя. Вось. Вось просто нічога не змянілася. Прытурмальнікі пачалі там некаторыя, не ўсе, бо залежыць ад формы ападаткавання, так плаціць нашмат больш, але вынікаў не пачулі увогуле ніякіх. Якая агульная ацэнка першаму году кааліцыі? Калі мы вось больш падрабязна паглядзім на ўсе пункты, якія абяцала кааліцыя, які яна выканала і не, то я б ацэньваў на 3 з плюсам. Вось гэта тое, што на дадзены момант я магу ім паставіць. З 5 ці 10? З 5, скажем так, ось 3 з плюсам, але не больш за тое насамрэч. Ось вельмі важны фактор — это фактор прэзідэнцкіх выбараў. Я ўжо там некалі казаў, што паглядзім, хто будзе новым прэзідэнтам. Калі гэта будзе, напрыклад, прэзідэнт ад кааліцыі кіруючай, то я даю ім час вось до конца наступнага года. І я б насамрэч вярнуўся да вось падобнай размовы яшчэ раз праз год. Так і зробім. А пакуль што, да сустрэчы ў наступным выпуску. Стаўце падабайкі, падпісвайце нас, падтрымліце нас на Баймі-кофе. Гэта вельмі важна для нас, і мы вельмі ўдзячныя за кожны донат, за кожны лайк, за кожны каментар і за ўсё. Дзякуй, што паглядзелі гэты выпуск, і да сустрэчы. Дональд Туск. Раз, два, три. Недавно дамовіліся. У нас будзе дадатковы выходны 31 снежня. 24 снежня. Вігілія. Да вігілі, не да Сільвестра. Прабачце. Так. Не буду жартаваць пра гэта. Окей, будзе дадатковы выходны. Бязмужнік. Колькі там хвілін засталося?